Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і ў нас другая серія Baldur's Gate 3. Ой, я не магу перастаць радавацца. Выбачайце, калі ласка, гэта гульня вельмі шмат значыць для мяне, і я, в прынцыпе, для мяне кожны раз шок нейкі, калі я магу падзяліцца нечым тым, што я вельмі люблю, будь то мастацтва, будь то кнігі, ці размовы пра там кіно і серыялы, ці вось гульні, і таму я вельмі узрушаная і захопленая, і магу балбытаць, таму, калі ласка, выбачайце. Вось. Я постараюсь взять себя в руки и быть сур'ёзнай, адказнай летсплееркай, каб усё паказваць. Итак, я нагадываю, што ў нас чэлендж на атрыманне адной цікавай ачыўкі. Я не ведаю нават, яна рэдкая ці не рэдкая, няважна. Яна цікавая. Гэта на кожны ўзровень атрымліваць новы клас персонажа. Такім чынам, 12 узроўняў, 12 класаў у адным персонажа. Ніякіх рыс, гэта вельмі, дарэчы, важны паказчык у гэтай гульне, ну, без яго будзем, што паробіш. Нічога ў нас такога не будзе, усё па першаму ўзроўню, і будзе такі сапраўдны дзівосны мультыклас. Але я не ведаю, як такім персонажам трэба будзе гуляць, якія тут у нас будуць цуды планавання, але спадзяюся, гэта будзе цікава. Я нагадваю, што у мой персонаж гэта персонаж цёмная спакуса, Dark Urge, то бок гэта персонаж, які з'яўляецца нашчадкам Баала. Баал гэта адзін з такіх багоў у сусвеце D&D, калі там трошки я пра яго ведаю, я багамі на дзіва не вельмі цікавлюся у гэтым сусвеце. Ой. Вось, і калі што, у першай Baldur's Gate і другой, то там галоўныя героі гэта якраз такі былі вось гэты Баал Спон, да, нашчадак Баала, і мы робім, гэта называецца душ резіст, то бок мы намагаемся змагацца з гэтай дэманічнай цёмнай спакуслівай сутнасцю, якая нам кажа, што як будзе добра, калі ты ўсіх заб'еш, разарвеш на кавалкі, сваімі кіпцюрамі будзеш іх драць і драць. Вось, мы з гэтым змагаемся. Мы не хочам падпарадкоўвацца Баалу. І зноў жа, як мы гэта будзем рабіць? Бо звычайна у гэтым дапамагаюць асаблівасці твайго класа, а ў нас незразумела. І я на ўсялякі нагадую, што я взяла, да, кананічны персонаж Dark Urge, гэта Цмока народжаны, вось моя мадама, мы ее назвали як мяне, Катерина, ну што паробіш? Я не вельмі маю добрую фантазію. У яе хвосцік як гекон. Яна не зусім класічны варыянт Dark Urge, гэта белы Цмока народжаны з такім чырвоным адлівам, але ў нас яна такая трошки з ружовым атрымалася, а я подумала, чаму бы і нет. Да, такія ў ёй ёсць часткі. Яна у нас, зноў жа, белы цмок, гэта значыць, што ў яе ёсць резіст, то бок устойлівасць да холаду, і вось у ёй ёсць такое яшчэ дзеянне, яна раз за кароткі перыяд можа ось падыхаць на кагосьці холадам і льдом. Вось. Мы ўжо маем два класы. Пачатковы клас манах, бо я люблю гэты клас, і дадатковы махляр. Махляр і манах у гэтай гульне вельмі добра спалучаюцца. З іх атрымліваецца цудоўныя камбінацыі, як у пользу манаха, так у пользу, дарэчы, махляра. Вось. Але што мы з вамі зробім? Калі тут манах, ёсць ачкікі, якія дазваляюць вось рабіць вось такія удары дадатковыя пры дапамозе кі. Вось, і яны скончваюцца, яны аднаўляюцца пры дапамозе кароткіх адпачынкаў. Ну і доўга, вядома, то бок. Што ўдобна, гэта як, дарэчы, бардаўскае натхненне, яно таксама на кароткім адпачынку аднаўляецца, гэта вельмі кайфова. Але, якое но? Што я хачу зрабіць?
Калі што, мы толькі вось прыземліліся з наутилоіда. Што я хачу зрабіць? Я хачу... Дарэчы, а дзе моя Shadow Heart? Я ж яе ўратавала. Вунь яна ляжыць. Т-т-т. Так вось, што я хачу зрабіць? Я хачу пайсці на адпачынак. Чаму? You drink in the pungent corpse. Ой. Since you awoke on the ship, your mind has been cold and empty, but something stirs. With your hands close to this body, you know nothing of why, but you find a half smile flittering across your face. Так. Калі што, мы дагэтуль не прайшлі ніводную праверку на інтэлект. Ці маю, яна у нас уже была. Мы прайшлі! Першы раз! Немагчыма! О-хо-хо-хо! Цудоўна! Харомы памяці. There is something unknown and unspeakable deep within your heart. Оп-оп. Так, асаблівасць, калі гуляеш за Даркуджа, у тым, што твой персанаж, ён увогуле не памятае, хто і што ён. То бок, усе ўспаміны усцёртыя. І якраз такі дадатковая задача – гэта зразумець, што у тебя было за мінула і так далей. Дык вось, чаму я хачу пайсці на адпачынак асобна, без кагосьці, без якога-то кампаньёна, таму што быў за дзіўны гук, гэта дасць нам дадатковую сцэнку. Вось я дарма ўключыла ў прошлы раз падказкі, таму што яны, як выявілася, распаўсюджваюцца на ўсе твае раны, і я якраз такі скончваю другі ран, і вось там, да, у тебя трэці акт, ты там уже б'ешься з апошнімі босамі, а табе такі нагадваюць, што увогуле у тебя ёсць бонуснае дзеянне. Да я ведаю. Трэба будзе іх потым неяк адключыць. Дарэчы, я люблю гэтае месца, таму што гэта такая наша бібліятэка. У нас уже ёсць план уварвання. Бачыце, нашыя кніжачкі. Можам пабіцца тут ради цікавасці. Дарэчы, тут ёсць маленькая падказка, што кожны раз, калі у вас будзе запланаваны нейкі кампаньён, які можа тэхнічна быць у вас, так? У вас будуць з'яўляцца вось такія палатачкі, назовем гэта так. І вось у тых месцах, дзе могуць быць гэтыя кампаньёны, яны будуць у вас прысутні. А, дарэчы, спрацуе гэты фокус? Зараз паглядзім. Гэта наш куфар, ён якраз такі, у гэтым куфары вы будете храніць усё, што вам патрэбна. Як бачыце, гэта набор, які давалі за прагляды на Твічы. Тут адзенне і бялізна, двух варыянтаў. Тэхнічна это тыпу мужчынская, гэта жаночая, но на самой справе іх можна на любога персонажа надзяваць і так далее. Гэта у нас маска перавертня, гэта з Divinity 2 Original Sins. Вось гэта таксама у нас маленькая скрыня. Гэта таксама карацей, калі купляеце маленькае DLC да Baldur's Gate 3, вы атрымліваеце артбук, вы атрымліваеце арыгінальны саундтрэк, і вы атрымліваеце, яны, гэта проста, такія штучкі, гэта, як бы гэта сказаць, гэта велікодкі. Так, гэта велікодкі з іншых гульні Ларен. Гэта, божечки, я забыла, як завуць шкілета гэтага, бо я за яго не гуляла. Вось. Я помню, гэта шкілет, і асаблівасць іх народу ў тым, што яны якраз такі, у іх ёсць такая спецыяльная штука. Вось гэта такі шолом.
і яны могуць прымаць аблічча іншых там рас і народаў так далей. Чырвоны прынц гэта рэальна прынц і ён чырвоны ён яшчар. Вось гэта яго плашч. Гэта трохвуголка марскі зверы гэта дворф. Марскі гэта яго мянушка, таму што ён кіруе марскімі караблямі. Таму ён сеабіст, вот, якраз такі у нас ёсць. Іголка злодзея. Вось гэта цікава, каму, дарэчы, належаць, таму што, зноў жа, магчыма, гэта эльфійскі прыкол. Таму што ў тых, каго я, там такога не было. Ну і лютня гэта хутчэй за ўсяго належыць Лоуса. Вось, но таксама не факт. На жаль, там просто... Вось, і просто калі ты купляеш, то гэты наборчык ён адразу ва ўсе твои наступныя раны, то бок ён заўсёды з табой. О, і тут, дарэчы, у нас ёсць вельмі добрыя рэчы. Пакуль возьмем. Пакуль не асабліва трэба. А вось гэта вельмі будзе трэба. Так, ежу мы адразу выкінем сюды. Так, просто у Divinity 2 там які быў фокус. Вы абіраеце сваіх кампаньёнаў, вы з імі праходзіце першы акт. Калі вы пераходзіце з першага акта ў другі, гульня вам прапануе зноў сабраць сваю каманду, і вы можете ўзяць або тых самых, либо новых кагосьці, як вам падабаецца. Але гэта вельмі важны выбар, таму што вы плывеце на караблі, карабель церпіць крушэнне, і ўсе тыя, каго вы не абралі, яны паміраюць. Тут, калі вы кагосьці не абіраеце, яны тут чыляць у вашым лагеры. Так, а там яны папіраюць. Спрацавала. Гэта то таксама можа вам будзе такая, хто не ведае, калі вось сюды ўзабрацца, пачынае вось мелодыю вы чуеце, а ёсць на самой справе гэта песня. І Барыслав Славаў гэта кампазітар. Ён якраз таки казаў, што ну вы можете, калі паглядзіце арыгінальны саундтрэк, вы можете там заўважыць, што ёсць тэмы персанажаў, так? Яны некаторыя больш відавочныя, менш відавочныя, але вось гэта наша з вами тэма, наша гульца, таму яна спяваецца ў некалькі галасоў, і яна трошкі мае розны тэкст у залежнасці ад таго, каго вы абіраеце на сваім шляху вось падчас вашай прыгоды. Вось трошкі вам такіх нёрдаўскіх так, пачатку так зробім. Ух ты! Ух ты! Нішто сабе ў яе
а чаму так выглядае? Ну, типу, так, гэта выглядае як... Я выбачаюсь. Дзеткі, заплюшчыце вочки. Фіга ў яе бялізна! Каб вы разумелі, я гуляю за хафлінгаў. І ведаеце, якая у хафлінгаў бялізна? Панчохі! Якія панчохі? Калі б гэта былі панчохі, я б радавалася. Панталоны! Самая непрыгожная бялізна. Яна комфортная, я не спрашаюсь. Я бы такой носила. Але чаму яна не прыгожая ў праўнане? Я так разумею, так, нам... Потому что, зноў жа, все ведаюць, што базово у тавов, ну, з базового персонажа, у іх тут і кашуля, а мы такія... Нам только штаны патрэбныя. І абутак. Ну, цікава. Так, у нас тут нікога нічога нема. О, зязюля. Тады пойдзем спаць. Так, так, так. Не, тут щось есть. Не. Ось так зробимо. As you writhe with sickly dreams, a deep dread floods you. Though you have a tadpole, you know your broken mind is not like the others who bear the worm. A few scraps of the past come back to you now and then, and you can never quite tell where the knowledge comes from. Inexplicable, violent yearnings overwhelm all other thoughts. Who could you possibly be their vessel? Угу. Какие там у нас могут быть варианты? Мне подается... Давайте. Отказ безрадостный. Калісьці ты была кімсьці жудасным. Once. But now you recall waking up, hearing the pounding war drum of blood. How much you treasured the sight of the first corpse you touched. Я не могу. Якая яна прыгоженькая. Вышчок тебе по носику. Вось, мне падаецца, першы адказ, можа, ён не такі цікавы, але ён падыходзіць майму плану так з гэтай вось цёмнай спакусай унутры бароцца. Зноў жа, нагадую, што гэта ралевая гульня, як і D&D, таму калі я буду себе неяк параўноўваць з персонажам, казаць ад яе імя, гэта нармальна, так і павінна быць. Вось, правда, я яшчэ не разабралася, як яе адыгрываць, бо у першы свой ран я фактычна нікога не адыгрывала. Я вось, як бы я поступила ў той ці іншай сітуацыі. У другім ране я абірала адказы або класавыя, то бок бардаўскія, або расавыя, то есть хафлінскія. І мне падаваецца, як гульня просто перыядычна не разумее, типу, я такая пацешная і дурная, мой персонаж, ці гэта нейкі такі план. Ось, но зато вельмі весёлы пазітыўны ран. А тут ёсць, можна быць загадковай таямнічай, з такім мінулым, можна быць дэпрэсіўнай, можна быць таксама весёлай, ось не ведаю. Пакуль так. There must be a way through this red fog. As you fall asleep, you are a shivering and shaking mess. Blood, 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 blood. Яй-яй. Ну, што паробіш? Угу. У нас нейкае абнаўленне дзённіка нашага. Што зручна, калі у вас пачынаецца новы дзень, то у вас ёсць аўтазахаванне. То есть кожны раз, калі вы неяк сумневаецеся, вы можете вось гэтым карыстацца. О, дарэчы, тут такі сіні блакітны фон. Трэба проста пераправерыць. Трэба нешта будзе потом пераправерыць, бо мне цікава... Так, гэта не ты, не слухайце, што зараз я казала. Гэта так. Ага.
Ну, так, ну вось цяпер. А куды Шадоўхард знікла? Яна встала і пайшла? Яна встала і пайшла. Ну, нічога страшнага, мы яе і так знойдзем. Так, карабель упаў, а вось лут сам сябе вядома. Таму давайте... О! Нагадываю, калі вы гуляеце, в прынцыпе, з ПК-версіі, я зноў жа... Да-да-да. Мне... О, возьмем ліру. Пакуль мы не умеем на ёй граць, але гэта пакуль. О! Рыбака завалила. Так. О! Хай маленькая, але зелля лікавання. Вось! Галоўны рэсурс гэтай гульні – заплечнікі. Невысакародны капелюш, а ну-ка. Мы гэта падбярэм, яно нам патрэбна. Чаму? Трэба парадкі навадзіць, а ну-ка. Ну, слухаеце. Яны ж па колеру падыходзяць. Паходзім у капелюшку. Мы сюда будем складывать эти іншыя рэчы, таму што я не люблю, калі у меня беспрадак. Так, гэта трэба ад лагера зараз скінем. Тут, конечно, вось лекавалкі я заўсёды у хуткім доступе пакідаю вось такі некія штучкі, таму што яны, ну, бываюць карыснымі і адразу, каб былі пад рукой. Вось гэтую дробязь нам бы... Ну, гэта ладно. Гэта яшчэ не хутка. Хай будуць. Так. Ой, а я забыла ў лагеры взять тое. Ну, да ладно. Так, хутенька, выбачаюсь. Тут былі тэхнічныя шакаладкі, і вось гэтую асаблівую кат-сцэну я записывала по другому кругу, тому... так, не тое. Подобрать. На усілякі. Возьмем. А, до речі, давайте поглядим. Ну, тоді наш капелюш не буде підходити. Ого! А чому не? Нам пасує. Так. Так, объединять. И давайте наш капелюшек. Нуля, якія мы. О, я яшчэ гэты кубр з сабой таскаю. Ага. Отправим яго ў лагер і будем туды нешта складваць. Вельмі карысна. Так, сюда мы складываем наши зёлкі, все, что нам не патрэбна. Зелеплёту. А вось размову з жывёлкамі мы возьмем. Гэта вельмі кайфовая рэч. І я бы вельмі хацела, каб у нас з'явілось гэтае заклінанне, якое дапамагае. Выглядае пацешна. Нічога, мы потым можам перафарбаваць, калі што. Але, ну, мы цмока народжаныя, і, вядома, як не скарыстацца фарбай смачанага генерала. Так, так, так. Заплечнік я ўзяла. Тут яшчэ па берагу давайте паходзім. Усялякава. Во. Так. Гэта алхіміяй трошки пазней займемся. Золата. І... спадзяюся, гэта не мы. Бо я яго вельмі люблю. Так, яшчэ адзін заплечнік. Падабраць. Пачытаем. Так, а наколькі у меня вялікі... Добра, туды не скочым. Я вас зразумела.
Можна было так. О, Аргана гуляю Траматорга. Аргана, бачиш, як я і казала, ніводная гульня без цябе не праходзіць. Асабліва, калі мы кажам пра Baldur's Gate 3. Так, гэта адразу нашы прыпасы адпаўляем. Я, ў прынцыпе, не люблю насіць за сабой ежу. Яна важыць дастаткова шмат і тое-сёе. Таму не. О, ліст пачытаем нейкі. Спачуваю, чал. Так, ідзем сюды. Так, на пачатку яно можа быць не цікава, мы ўсё тут лутаем, але для нас лут вельмі важен, таму што у нас ні халеры няма. Нам нават вось гэтае трэба ў сабой браць, каб прадаць і хоць нейкія грошыкі атрымаць, таму што, зноў жа, скаміць кагосьці я не буду. Ось. Я, дарэчы, магу ўзяць кінжал, але мне не асабліва-то цікава. А я и не могу взять кинжал, потому что у меня сброя... А ну-ка. Я так... Не, я не могу так, 1,5. На 1,5 тому не возьмем. Так. Угу. С чаликами мы покуль биться не будем, потому что мы... Кроме нас никого нема. Сам на сам не хочется биться. Таму мы спачатку раздабудзем сабе кампаньёна ці кампаньёнку і потым ужо будзем махацца. Так, адпраўляем адразу ў лагер. А, яна пустая. Не цікава. Так, бочачкі. О, тэлепартавацца зможам, гэта добра. Вось я, дарэчы, яшчэ не прадумала, каго я буду браць. Ну як, я дакладна буду браць Астарыяна, таму што я хачу на ём паспрабаваць білд. Ну, у меня такі быў на ём уже білд манах і его асноўны клас махляр, але я там шла па галінцы махляра, а дакладна асасіна. Манах там быў дадатковы, але я вось хачу скарыстацца трошкі іншай. А дзе Шэдоухарт дзелася? Гэта баг? Такое бывае. У гульні бываюць багі, але куды яны дзелася? Дзе гэта? Сур'ёзна? Можа, я яе прапусціла? Я ж яе не з'ела. Яна ж тут ляжала. Я ж памятаю. Просто калі вы яе не падбіраеце, ось, калі вы яе не ратуеце на наутилоде, вы там ось церпіце гэтае крушэнне, а яна потым спаўніцца вось пад тымі дзвярмі. А калі вы ратуеце, яна тут ляжыць, вы там кажаце тыры-пыры, і яна ідзе з вами. А дзе яна цяпер? Фіга. Вось гэта, я разумею, зусім новы пачатак. Прыйдзецца з той малечай самой біцца. Блин, а я не хочу с ими усими сама биться. Гуля, ты меня подставляешь. Слухайте, ось, до речі, приколы. Так. А ну-ка. Спритності-то у нас... Не то я кап. Так. Узламаць мы нічога не можем, і у нас усяго было толькі... Одна адмычка, так? Ага. Неприемно. Але ладно. Ты сюда поставь. Что поробишь? Так, мы можем туды пайсці. Ці можем адразу пасібіцца. Так, хвилинку. Пацаны нас уже чекают.
Так, это у меня короткий відпочинок. Яны збеглі? Ну вось, тут таксама цікава, таму што, зноў жа, пачатак за дурджа і пачатак за звычайнага тава, яны адрозніваюцца, то бок там ёсць свае асаблівасці, і гэта прагледжваецца там у розныя моманты, і так як я не гуляла за цёмную спакусу, я вось гэтыя асаблівасці, ну, не ведаю. Ага. Гэта кіслотная штучка. Так, гэта якое дзеянне? Ага, гэта дзеянне. Не прикольно. Ага, я магу верхам пролезці. А ну-ка. Ці сустрэну того, кого я думаю, я сустрэну. Дык вось. Я хочу ўзяць Астарена, паспрабаваць новы варыянт таго білда, які я рабіла, бо мне цікава паглядзець. Вось, плюс я падчас іншых сваіх ранаў знаходзіла лут, ну, не лут, господі, а розныя рэчы, якія будуць карыснымі для гэтага, і, магчыма, ну, чаму не? Паспрабую. Я хочу ўзяць карлак по 2 нагодам. Ну, вядома, я выйшла да яго. Калі што, тут у нас будзе сцэнка з Гейлам. І падчас першага рана якраз таки моя героіня романсіла Гейла. І улічваючы, што першы мой ран вельмі асабісты, да, я як за сябе гуляю, гэта шмат што кажа пра мяне. На самой справе гэта ёсць такое гэта такі полужарт, напалову жарт, напалову тэорыя, то што калі каго мы выбіраем для вось рамана ў гэтай гульне, там у першай сваёй там ран, так далей, гэта хутчэй адлюстраванне нашай асобы. То бок мы фактычна абіраем сябе, ці кім бы мы хацелі стаць. І у маім выпадку гэта сапраўды працуе, таму што хто ведае мяне, хто ведае Гейла, ну, так. Карацей, анекдот. Добранька. Так, ну ідзе наша катсцена. Approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Та ми нічого не боїмося. Ну, бахнула і бахнула, що тут тепер? A hand? Anyone? Угу. Perhaps I should have clarified. A helping hand. Anyone? Ага. Так. 2-2. Ну, у нас тут больше бонусов. Я на усялякі выпадак, я не хочу згубіць Гела. Нават калі я не буду ім карыстацца, я не хочу его губляць. Я не маньячка нейкая. Гэты дайс неяк дзіўна круціўся. Я такого яшчэ не бачыла. Whatever you're doing is working wonders. Now a quick little pull should do the trick. Давайте, тащим його. Oh,
Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. I'm usually better at this. Так ось. З одного боку, я хочу показати, що Єлам вельми класно гуляти, а з іншого боку, мені не хочеться показувати свій білд. Ось. А з другого боку, з третього боку, я не хочу його брати у свою активну паті, тому що я непозбежно почну його романтити, а у гэты раз я не хочу його романтити. Я хочу романтити ось якраз таки Карлак, яку я хочу взяти. Я хочу її взяти, тому що хочу її романтити. І тому що я так само хочу на її новий білд поспробувати зробити. У мене були про його ідеї, але ось я хочу нарешті його так активно поглядіти. Мой попередній був на серце звіра, вельми класний, вельми простий. І гэта так само не павінен быць складаны, але іншая механіка. Вось такія ў меня думкі. І я не ведаю, што ў меня быў забаг, але ў першае маё праходжанне у меня пачаліся романтычныя руты з усімі маімі кампаньёнамі. Гэта быў нейкі жах. І Господі, гэта было так пацешна. А асабліва гэта было пацешна ў канцы і ў эпілогу, таму што усялякага яны мне нагаварылі, канешне. Ну ды ладно. І вось так, у самым фінале мне прыйшлося абіраць паміж Гейлам і Карлак. Ну, ось я брала тады Гейла. Але цяпер я хочу Карлак. Гэта цудоўная жанчына. Мы будем ветлівыя. A bit shocked, but friend, it's a relief and a pleasure to make your acquaintance. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the Nautiloid as well. Так, я там была. Ну і то гэта цяпер усё роўна. Як ты прымудрыўся затрымацца ў гэтым камені? Не буду я з ім біцца. Ціха, I don't know what transpired exactly, but the ship broke into pieces and I suddenly found myself in freefall. As I was plummeting to certain death, I spied a glimmer quite near where I estimated my body to impact with less than savory propulsion. Recognizing this glimmer to be magical in nature, I reached out to it with a weaving of words and found myself on the other side, as it were. How about you? How did you survive the fall? That vast burning wreckage behind you somewhat contradicts your story, but here you stand. Таму я не іду вучыцца здаваць на кіраванне машынай. Swashbuckling heroics aside, I have the unfortunate suspicion your survival is still very much in jeopardy. Back on the ship, you too were on the receiving end of a rather unwelcome insertion in the ocular region. Were you not? Я не ведаю, як апісаць гэта яшчэ больш No use агідна. sugarcoating it, is there? The insertee we speak of, this parasite, are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceramorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. Поглядіть, який серйозний чарівник. A doctor? Surgeon? Uncannily adroit with a knitting needle? I suppose few enough can. Not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon too. How about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together? Чому ні? Most excellent. Parasite shared is a parasite halved, or something to that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. For I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. Окі-докі. Так. Судовно. У нас тепер є Гейл. Let me work my magic. Знову ж, пакуль што
так як я. Выбачайте, на самом деле, на самой справе уже поздно, и я стомленная. Але я хотела записать гэтую серию. Ой, зараз я трошки... Ой... Супакоюся, перастану нервавацца, перастану спяшацца, все будзе добра. Дык вось, пакуль у нас няма шырокага выбару ў кампаньёнах, мы будзем браць тых, хто ў нас ёсць. Вось. Хто нам тут дапаможа? Так. Што зручна з чараўнікамі, у іх вельмі рухомая якраз такі сістэма заклёнаў, таму нам тут не страшна. Мы возьмем вось гэту добрую рэч і возьмем ці кулю. Возьмем хроматычную кулю, таму што яна дазваляе нам абіраць, якія ў нас ёсць заклёны. Падрыхтоўка. Сябе пакінем. Я бы зараз... Ну, дарэчы, не, я пакуль не буду рабіць наш свой білд, зноў жа, не ведаю. Заўсёды можна будзе перарабіць. Зараз нам гэта патрэбна вось на першую нашу сітуацыю, таму не будзем тут... Выбара ў нас няма. Зноў жа. Не люблю... Я, дарэчы, не умею карыстацца. Воблака тумана нам, дарэчы, будзе патрэбна. Пераключу потым. Масла. Так. Так. Магічны даспех. Цудоўна. Гэта у нас рытуал. Чаму добра мець вось якраз такі скарахода? Скараход гэта ён у некаторых класах з'яўляецца, я вельмі раю его ўзяць, таму што скараход рытуальнае дзеянне, і вось у нас ячэйкі заклёна яно не патрабуе. І пры гэтым мы можам скарыстацца, ён даўжыню нашага ходу якраз такі падаўжае, як бы дзіўна гэта не гучала. І мы можам ім карыстацца, колькі нам патрабуецца. Так, ячэйкі такога плану плануюцца ў нас адзін на раз. Зразумела. Так, у цябе тут... цябе толькі кій. Добра. Так. Ел. Што ты у нас можаш з баявой зброі? Што у нас папросту лёгкія арбалеты? Добра. Ты у нас што? Лёгкі арбалет, ідзеш да Гела, значыць. Гел, бяры. Рабі стралу. Вось, яшчэ у нас ёсць замовы. Замовы гэта таксама чаму я іх вельмі люблю, і в прынцыпе мой білд, што Гела, што Уіла, яны ідуць ад замоў. Замовы не патрабуюць у вас ячэек вашых заклёнаў, аніякіх. Вы можаце імі карыстацца без перапынку. Вельмі і таму да замоў трэба вось якраз падыходзіць даволі сур'ёзна. Тут, у прынцыпе, у нас базавыя стаяць, агонь, лёд і магічная рука, то бок тут усё добранька, гэта я мяняць не буду. Так, што я яшчэ хацела? Вось. Зноў жа, чым яшчэ прыкольныя чараўнікі, яны умеюць вывучаць заклёны ў адрозненне ад іншых у нас чарадзейных класаў. То бок, Sorcerer, гэта тут, па-моему, чарадзей будзе як прыкладацца, і вядзьмар, ён жа варлак, яны такой прэлесці не маюць. Вось. І вось я не ведаю, каго трэцім браць у нашу каманду, бо, зноў жа, хтосьці патрэбен чарадзейны. Я не змагу гэтую ролю выконваць, таму што усяго будзе першы ўзровень чарадзейны. Таму вось я не ведаю.
самы лайтовы і просты варыянт гэта ўзяць Shadowheart. Shadowheart вельмі універсальная, з ёй гульня ў разы прасцей праходзіцца, паверце. Але, мажліва, я возьму Уіла, бо таксама у меня ёсць білд, які я хочу паспрабаваць. Shadowheart я пробавала 2 білда. Мне у асноўным я бяруць клірыка жыцця. Гэта неблагі білд, клірык жыцця плюс 1 узровень чараўніка. Потому что чым прикол Shadowheart, тым, што калі у вас нават 1 узровень чараўніка, вы можете заклёны рознага ўзроўня вывучаць, і такім чынам яна вось можа ведаць заклёны вельмі магутныя. І пры гэтым якраз такі, да, мець такі заклён у асноўным гэта выкарыстоўваецца для магічнай сферы, так, якая дазваляе, каб вы былі недатыкальнымі. І вось яе лікуючыя заклёны. Я рабіла себе клірыка, як ён правільна это называецца? Стыхійнага, мне падаецца, гэта гром і маланка. І ён таксама вельмі кайфовы, ён якраз такі больше на той момант, калі вы хочаце яе зрабіць баявым клірыкам, скажем так. У астатнім, ну вось. Але, мажліва, я возьму Уіла. Не ведаю. Я таксама на яго хочу паспрабаваць 1 білд. Просто ў першае праходжанне я Уіла не брала, а праблема... Ой. Падчас майго другого праходжання я ж брала ўжо іншы узровень складанасці, і калі у вас гісторыя, вы мультикласіцца не можете. Ага. Ідзем асцярожна, таму што мы можам апекчыся. Не люблю я, ведаеце. Як чалавек, у якога цэлая кіпа апёкаў. Вось, я вось на самой справе из усіх клубе не люблю вось гэта. Вось самы мой любимый. Іншыя мне так і не прыбылі патрэбныя. А вось і пачалося. Ага, ініцыятыўка ў іх больше. Але не страшно. А як так выйшла, што ў Гейла ініцыятыва вышэй за нашу? Так. Та-та-та-та. Сонце маё. Ты дабег чи не зможеш? Не зможеш. Трэба браць дадатковае адзенне. Значыць, ну, выкарыстаем наш кі. Блага, яны ў нас лёгка аднаўляюцца. Угу. 3-10. Што ж. Да чого ж ты такі неўміруча? Ага, гэта я ступіла, мне падалося, што там не было пазачарговага напада. Але ды ладно. Гэта я сама вінаватая. Нагадую, я ніколі не казала, што я добра гуляю. Так, заклёны я не хочу выкарыстоўваць, таму што яны нам яшчэ спатрэбяцца. Тут у нас зусім мала. У нас ёсць, вядома, аднаўленне, але таксама не хацелось бы яго выкарыстоўваць. Хто надо нас... Вось ты підзеш. Паспрабуем вахнуць. Недастаткова руху. Ага. Ага. Да сюда докидываешь. Есть. Додаткового дзеяння асабліва ў Гейла няма, там побольше. Так. Бяжыце, пацаны. Угу. Так. Трошки хилимся. Потому что мы были дурные. И теперь мы помираем. Так. Нічого нема. Падыходзім сюды.
Чу-чу-чу-чу-чу. Так, наше додаткове діяння. Пробуємо. Молодчина, Гейл. Я ще раз. Так, добренько. Ага. Що ви на мене кидаєтеся? Вось, у вас тут такі чародії прикольні. Another fight. Let's go. Па-па-па-па-па-па-па. Так. И добиваем. Цудовно. Подойдем ближе. Allow me to demonstrate. Ел. Шмаляй. И забили. Да, вельми по-дурному подставилася, але ж... Ну, бывает такое, что ты поробишь? Что ты поробишь? Так. Тут мы были. Значит, идем сюда. Time to press ahead. Пошли сюда, пошли сюда. Ось у нас тут лежить. Что есть? Ну, давай, хоть нечто с тебе есть. Не вельмі то цікаве, але хай його. О, пардон. Ух. О, і часник у його є. Вправляємо лагер. Ну, гэта нам не патрэбна, мы не умеем гэтым карыстацца. На крэсла паглядзім. Посядзім. Так, вось сюды нам трэба. Бачу корисний лут. Бачу корисний лут, не бачу перешкод. Так не звикла, коли ти заўсёды гуляєш за маленьких персонажів, що не треба скочити, вони просто залазять. А, мне... Холера, мне реально треба нові окуляри, я вже нічого не бачу. Мені тут подалося, що хтось лежить. Ну, не хочу, тут у вас... У тебя тут есть. Давай, покажи. Ага. Еще и у нас. Масло подпало. А, не благо, не благо. Але яно нам... Не нам будет потребное. Я ведаю, кого я можно будет отдать. Так. Тут у нас покуль нічого цікавого нема, так? Ну, пошли трошки далей. Там, где мы еще не были. Люблю открывать мапу. Так. Ну, початок гульні так. Ён не вельмі цікавий, потому что, по сутности, вы просто... О. Навучаетеся новым... навучаетеся усім гэтым вашым... Bet I can crack that open. А, ну гэта я павінна. Ну, конечно. Шапку можно, конечно, гэтую надеть, але я не хочу. Мне моя падабаецца, дурацкая. Так, бярем наши будучыя зёлкі. И белладонна у нас тут. Ну что, поглядим, что у нас там по алхимии. Ну, пока ничего. Покуль все пусто. Пойдем наверх. Что нам еще робить? Сходим сюда. Ага, рослинка. Люблю рослинки.
Мы і тут, до речі, можемо спуститися. Пошли. А, зараз заскочим. Так, чародей з больними коленками, ти зможеш скокнуть? Ага, чули, як він почав одразу... Ага. Ми пройшли увагу. Зараз. У нас не хапає емоцій, тому що ми робимо? У нас є... Так, зілля волота. Яно підіймає нам до 21. Нашої 12-ки не хапає. Ну, візьмемо ось так. І по ідеї, так, ми можемо вже гэты камінчик. Я забилася, що одразу треба було його піти. А чому ён на наше ударення? Цікаво, цікаво. Опа. Куфрик. Что у нас тут? Гэта брудная пошарпанная карта пройшла праз мноства рук. Вобласць под назвай Месяцовай вежы пазначана маленькай арфай, а лес паблізу знаком паўмесяца. Под паўмесяцам свежы надпіс «Тайник». А гэта у нас што? Пашматаваны збор справаздач, змацаваных пячаткай з месяца і арфай. Часта згадваюцца блюзнерскія цені сярод мясцовай секты селунітаў. Знайшлі. Так. Глядзім на нашу мапу. Опа! І вось наш тайнічок. Схованка. Так, яна у нас тут з'явілася. Ну, пошли далі. Потім сходимо і до схованки. Не залезеш? Ні. Тоді давай. Скок. Так. Один я сюди на усілякі забігу. Мені падається, я щось пропустила. У меня, я не ведаю чаму, у жыцці я даволі лёгка арыентуюся ў прасторы, нават у незнаёмай. Але калі даходзіць да гульняў, я увогуле не разумею гульнявых мап, я не ведаю, як гэта. Але факт застаецца фактам. Чамусьці мне вельмі дрэнна з гэтым. Ну ды, ладно. Можа, мне падалося. А можа і не. Увогуле, гэта выглядае дзіўна гульня. Гэты пачатак, ён не такі, як звычайна. Вось, таму, магчыма... Так, мой папярэдні досвед будзе не зусім тут карэктны. Таму, хто вы ведае? Можа, пакуль не трэба ім і карыстацца. А, я-то думаю, хто тут енчыць? Hurry! I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? Сам забивай. I was Пошли. hoping for a kind soul. Well, not to worry. Мне так, це було моє перше проходження. Частково тому я одразу почала з монаха, тому що тут одразу шмат варіантів, як ми можемо відказати на діяння старої Яни, і фішка у тим, що усі не у його, на його користь. Ми його тут просто зашмарити можемо. Хутко откатиться преч, рывком скочить на ноги, хватка у эльфы слабая, невынаходливая, выслизнуть за хобу. Мне так подобається, і він тут со своїм кінжальчиком нечто там намагається зробити. Ми такі, тю. Вядомо, ми візьмемо
класовую асаблівасць. Так, і класавая асаблівасць дае нам перавагу. То бок адразу 2 дайса. З іх абіраецца той, які лепей. Що ти такі злий? I saw you on the ship, strutting about whilst I was trapped in that pod. What did you and those tentacled freaks do to me? Ты ўсё зразумеў неправільна, мяне таксама скралі. Прыбяры нож, тады можа і пагаворам. Я табе нічога дрэннага не зрабіла. Пакуль што. I'm not an idiot. I saw... Ah! Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? Так, музыка нас злучила. Толькі у нас будзе вось гэта The штука. worm. Ага. Of course. That explains things somewhat. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. Гэта фраза асабліва пацешна гучыць, улікаючы, якія ў нас былі варыянты, што ён... Гэта бы мы яго кішкамі тут бы ўсё ўпрыгожылі. Так... A kindred spirit. Хейлу не My name was падабаецца. Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. Я зараз не ў лепшай форме, але я думаю, што мяне клічуць Кацярына. Усё, што мне трэба памятаць, гэта тое, што не варта паварочацца да мяне спіной. Табе. My, you've been busy. So, did you learn anything about these worms while wandering the ship? Turn us into... Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time. Пайшлі. No, I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't such a bad idea. And anyone that can crash a mind flare ship and walk away seems like a good person to know. All right. I accept. Lead on. As he joins your side, your mind dances with thoughts of a perfect, pretty corpse. Топ. Ціха, ціха, ціха. Так, зноў жа, я пакуль не вельмі тут штосьці з іх падвышэннем раблю, таму што ўсё роўна, хутчэй за ўсяго, я буду перарабліваць. Вось таму... Пакуль гэта не цікава. Адразу яго мульцікласнем. І, вядома, як я і хацела, мы мульцікласнем яго да манаха. Так, что у тебя, мой дороженький, есть? Ага, у тебя одразу есть лук, это. И что мы зробим? Мы... Боевая зброя, скімітар. Ён... Кароткі меч... Кінжал. Кароткім мечом ён якраз таки можа яго выкарыстоўваць. Таму мы адразу яго даем. Рапіры, падаецца, не. Я не памятаю. Зараз глянем. Калі што, тут усё ў профілі персонажа напісана. Так, дубінкі, кінжала, да. Секеры, лёгкія молоты, булава, бэка, серпы, дзіда. Баявая зброя. Рапіры. Рапіры. А ну-ка. У нас рапіра? Never mind. Рапіра. Значит, здаем яе Астар'яну.
І що мені робити? Так. Ми це приберемо. Беремо рапірку. О! Фехтавальная, ён ёй можа карыстацца, адразу у нас розныя дзеянні з'явіліся. А ў гэту руку... Не хочаш браць? Кинжал. Братик. Мне табе рукага трэба стаць, бо, падаецца, ён мог гэта і так. А ну-ка. Добра. Калі так, так. А так можа. О, гэта, вядома, з рапірай тады былі праблемы. Ну, кароткі меч і гэта. І кінжал яго стандартны набор якраз такі. У Астарэна. Так, да рэчы, што я хацела паглядзець. Вось, стаўленне да персонажа. Як бачыце, 0. А у Гейла -1. So might as well. -1. Still in control. Я ведала, што тут можна мінусы. Каб былі... Гэта вельмі пацешна. Over, then through. Вось, за што я люблю гэтую гульню, яна кожны раз знойдзе, чым мяне вось неяк падзівіць. Так, тут мы, падаецца, хадзілі ці не? А, не, тут яшчэ мы, падаецца, так і не хадзілі. Мы ось у той бок не хадзілі. Мы там былі, ось, аблуталі, але ў гэты бок мы не хадзілі. Ну, сходзім. Нам бы рыдлёвку знайсці. О, ось гэта таксама будзе наш пракол. You approach the dying monster. This is the thing that abducted you. You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. Compassion. Yes, you feel hate, and you deserve to be punished for it. Зараз. You should be whipped, made to bow before this creature in shame. It's possessing your mind, forcing you to love it, but then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Вось якраз такі праблемка ў тым, што да, пераклад зроблены на базе расійскай версіі, таму у нас не мае розніцы паміж любіць і кахаць. Гэта ўсё ж такі розныя сэнсы. Таму так, ён тут не пра каханне была справа. Так як гэта праверка на інтэлект, нам трэба захавацца. Бо я сабе не давяраю. Ну, як не давяраю? Праверкі на інтэлект я не праходжу. У нас была адна і нейкім цудам, таму... You try to break through, but its mind is impenetrable. With a last surge of defiance, it slaps your efforts away. Што будзе далей тады? The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Опа. Так, прыкалюха Дарк Урджа ў тым, што калі ён ці яна забіваю, яны атрымліваюць натхненне. Натхненне вельмі патрэбная нам штучка. Так, паглядзім. Ну, гэта стандартная у нас тут. Вось у нас ліст нашых натхненняў. Так, яны падпісаны, у іх ёсць назвы. І вось, забіваючы, мы будзем атрымліваць гэтае натхненне, бо такія у нас асаблівасці. Гейл будзе атрымліваць, калі у нас нешта будзе звязана з разумным, мудрым і так далей, а Астарэн гэта падман і таму падобнае. Ось. Ну, забілі, господі.
Зелля хуткасці. Гэта мы дадзім Астарыю. Так, і Астарыю мы яшчэ перададзім. Так, я сюды пакіну. Так. Чаму? Таму што гэта будзе карысна. Ты кастушам? Ну да ладно, хай у тебя побудем. Так, а ну-ка. Кое-что проверить хочу. Another joins our merry band. We'll need to keep our wits sharp around him, I think. Так. Let's see. I hail from Waterdeep, city of splendors. I am a wizard of considerable acclaim and scholar of exceptional accomplishment. I have a cat, a library, and a weakness for a good glass of wine. And if the mood takes me, I'm known to try my hand at poetry. There. Тихо, не подкатывай ты его. Мне его романтик. Фу. Мою романтик. Выбачайте, гэта... Что я могу рассказать? Все, я буду только себя глубее закапывать. Certainly. That I have a great respect for privacy, for instance, especially my own. О! Ну, конечно, проверки на мудрости я проходжу. Блин, -2 будет. Then his defenses drop like a portcullis. Out! -2. That was uncalled for. Not an event -1. I'm entirely unfamiliar with. Nevertheless, please don't try that again unless I invite you to. Memory loss isn't usually a symptom of xenomorphosis. If it is, they've forgotten to write it down in any text I've read on the subject. Then again, our case isn't exactly usual. Perhaps whatever's causing our tadpoles to remain in stasis has also affected your mind. If xenomorphosis takes place, all trace of your former self will be subsumed into the Mind Flayer's hive. So, to still be here, if a mite forgetful, still a win in my book. Ён намагається нас трошки супокоїть. We all have those from time to time. I once wished a most impure demise on a colleague of mine who bore the last remaining copy of Etheril's Enchiridion of Enchanting Easements. First edition, too. As regards to your own morbid little fantasies, I'm sure they're nothing to worry about. So long as they remain fantasies. Ну, покуль так. І, може, старий нам множество скаже? You have a manner of irresistible desperation about you. I like it. Вибачайте, у меня што першым другім праходжання старых гэта просто моя найлепшая сяброўчка, з якой мы просто такія два пацука. Обожаю его. Oh, what's to tell? I'm a magistrate back in the city. It's all rather tedious. Ага, суддя. Ну, да добренько. Так. Што мы тут можам зрабіць? Трошки полутаць, паглядзім, што у нас тут яшчэ можа ёсць паблізу. Swift as my feet can carry me. Тут сверху падаецца нічога. Так, не ідзіце по
по гэтаму гарачаму. По гэтаму гарачаму. Ну, сказала нормально. Ну и сказала и сказала. Так, это откуль мы прыйшлі. І мы можем, калі што, яшчэ сюды пайсці. Але мы тут былі, мы сюды і прыйшлі, так? Так. Ага. То бок у нас адзіны шлях. Сюды. Ну, пошли. А, два. У нас мы можем пайсці наверх, ці мы можем пайсці якраз таки у бок. Давайте пакуль лутом займемся. Гоблины. Ну, яшчэ гоблин, не заўважала. Так, это адразу ў лагер адправім, гэта падбярэм. Тут штосьці у нас есть? Травка, зёлак. Зёлак няма. Так, тады пайшлі сюды спачатку. Тут, дзе мы знайшлі Гейла. Так. Ага, угу. Але сюды мы пакуль не пойдзем, таму што у нас яшчэ не поўная ціма. Мы пакуль сходзім сюды. Калі каманда не поўная, то, канешне, сюды хочацца сунуцца, але пакуль нелагічна. Бо настолькі па-дурному памерці я заўсёды паспею. Угу. Вось якраз таки можам узяць нашу трэцюю нам. Куды дзелася Shadowheart? Yellow as a toad, twice as ugly. The thing's dangerous. Leave it for the goblins to kill. And if it escapes, how will you... Oh, a guest. Your skull pounds in response to the prisoner's white-hot stare. Her lips don't move, yet you hear her voice. Get rid of them. Так, што ў нас ёсць? Пераканання няма, падман няма. Цяжка. У нас ёсць адно натхненне, але... Ой, выбачаюсь. Пакуль ім рызыкаваць не будзем. Мне вельмі турбуе, дзе Shadowheart. Ці магу яе згубіць? Ну, тыпу, а дзе яе тады знайсці? А можа і не ведаю. Ну, кідаем. У нас на харызму таксама няма бонуса. Converse with it. I barely know what it is. But Demaze, if it's intelligent, we can't just... Hells, this isn't worth it. I'm out of here. З Гейлом вышлю у нуль. Gawking, get me down. Чароўнае слово. О, спадар молоток вітанкі. Так. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Пип. The tadpole hasn't yet scrambled all your senses. Auspicious. But the longer we wait, the more it consumes. My people possess the cure for this infection. I must find a creche. You will join me. You may as well suggest a wyvern bow to worms. The cure I offer will suffice as thanks. Тут, до речі, не вельмі подыходзіць параўнання віверны чалавека, таму што мы цмокі, мы вышэй за віверну. It is many things. A hatchery, a training grounds, a shelter. Githyanki protocol is clear.
When infected with a Gaith tadpole, we must report to Augustil for purification. You have made an ally from Kresh Kalir. Few know such fortune. Call me Lae'zel. Come. The Horned Ones mentioned a camp. One there, this Zoru, has seen Githyanki. A Kresh must be near. We will ask this Zoru where he has seen my kin. До речі, так, може бачили, гітянки не було змінення Т на С, ось то так само є ще помилочка. Ну, покуль у нас така буде паті, чому ні? Сподіваюся, ми ще знайдемо Shadowheart, бо у її там така сюжетка. Літерально увесь другий акт. Так. Саме класна реч у ваярах, яка їм дозволяє. Покуль так. Пусть ось все добре тут. До речі, вельми простий білд на хіла, який вам буде цікавий. 2 узровні ваєра, бо буде додаткове діяння під час. І там, ну, який вам подобається варіант ягоного, там, що по магії, що вам сподобається. Так, поглядим, что у тебя... Ага. Так, мы у прошлой серии я здобыла гэты меч, тому мы одразу клёвую цацку ей ставим. Поглядите. О, я вельмі люблю просяканне і прорубанне гэта кролевой здольности. Так, что мы тебе зробим тут? Мудрость, сила. Стоп. Чого в яе спрытнасць 13, а сила 17. Давай, може, спрытнасці ўсё-таки ей дадзім. Ось. Гэта будзе да доўгага адпачынку. Дарэчы, ёсць ачыўка за адзін раз там зрабіць 5 дзеянняў, і колькі-то разоў гэта трэба гэтак зрабіць. І вось я гэта зрабіла дзякуючы Lae'zel. Я частку першага акта ось праходзіла таксама з ёй. Штось у нас... Вот падбярэм. Шып абавязкова трэба ўзяць. Ага. І, дарэчы, мы можам ісці биться. Мы можем пойти сюда, але я не хочу. Так. Мы их обменем. Мне яны не подобаются. Так. Нормально, тут беспечно. А за что нам 2 досвід? А ну-ка. Ну, за нешта далі. А мы не супраць. Так, цяпер трэба прайсці так, каб гэтыя чалікі мяне не бачылі, бо я хачу сюды уніз. Сюды пакуль сэнсу сунуцца няма, потому што з гэтымі чалікамі, ну, змагацца так сабе, я хочу сказаць. Так, мне патрэбна сюды. Як тут можна? Ось тут у нас ёсць шлях. Пашлі. Там таксама ўнутры чалікі такія сабе, але... Неяк справімся. Трэба думаць пазітыўна. Так. Я не ведаю, ці чутна будзе, у меня тут балкон, як заўсёды, адкрыты. І малыя дзеці дурэюць у двары. Таму, калі ласка, выбачайце, але мне просто... Ох, спякотна. Але, сур'ёзна, дзе ж Shadowheart? Мне вельмі страшна. Так, Астаріан, давай. Ага, зараз проверим. Ізі ці не ізі.
Ну? Не выйдзе у нас. Так. Эх. Так само не. Добра. Чаму не? Рызыкнем. О! Рызыка. А, не, по-моему... Так, а ну-ка. Статы, покажи свои статы. Подман. Не, тут яшчэ нічога. О, не, все правильно. Зноў жа, калі ваш персонаж не заточаны пад спрытнасць і таму іншае, то абірайце Астарыяна, каб ён рабіў усе гэтыя праверкі, таму што толькі ён можа гэта зрабіць. Вось, у нас няма сапёрнага набору. Мы сюды. Вось. Звычайно, у меня-то поцелена, но ў гэты раз мы накінем усё гэта на Астарыяна. Бомбу лазер даем. Так, гэта таксама на яго. Ну і гэта можна таксама на яго. Паходню браць не хачу. Так, давай. Ну, тут легко. І справіліся. Ага, дарэчы, вось, змянілася. Не змянілася. А ну-ка. Угу. Покуль так. Ну да ладно. Я больше люблю... Ой. Просто биться ногами. Вось, але проблемка у нас толькі... Чого? Там было их некалькі? Ключик узяли? Угу. Ну, возьмем, пакуль гэта нам не патрэбна. Так. Что, да, пастак тут, конечно, до халеры будзе. Ну, ось дакладна, што я і казала. Так, запалим свет. Кинем лазель. Пусть носить у яе. В принципе, у нас зараз эмоций дастаткова. Так. Будем займацца тым, што просто іх можна не бясшкоджваць. Вы можете просто іх абыходзіць і так далей. Але я баязлівы чалавек. Зараз будзе бум. Непрыемненька. Не, тут не бум, тут штосьці было іншае, але магчыма гэта яшчэ просто бах. Не бах, а фіча. Так, дзесьці тут яшчэ. А вось. Але у меня больш няма сапёрных набораў. Ага, я нейкую таблічку не заўважыла. А ну-ка.
The text on the plaque is a mystery to you. The text on the plaque is a mystery to you. Мы все провалили проверки. The text on the plaque is a mystery to you. Nothing hurts. Так, тут ёсць кнопачка, і, вядома, мы на яе націснем. І що будзе? Пасткі абяшкодзіліся? Ну, будзем спадзявацца. Так. Вось, дарэчы, гэта можа быць на Лайзель. Зараз праверым. Потому што цяжкую броню, наколькі я памятаю, у нас можа толькі Shadowheart насіць. Не. Так, і можа яна. Яе дае броня у нас плюс 15. А ту, якую мы ўзялі, 14. О, тады яна нам нічога не дае. Тады браць не будзем. Шчыт зноў жа ніхто з нас узяць не можа. Should mind my step. Ой-ой-ой. Пастак тут до холеры. Так, ну у нас... Мы можем ісці толькі наперад. Ну ладно. Keep a blade close. Ага. А у тебя тут... Боже, так незвычна. Калі нічога няма, і штосьці трэба неяк рабіць. These boots have seen everything. Нязвычна. Але я не скажу, што гэта дрэнна. Let's have a look. Так, книжка. Почитаем. Калі што, кніжка гэтая тут не проста так ляжыць. Але я пакуль не буду казаць чаму. Better not be cursed. Так. У нас ёсць гэтыя дзверы. І ёсць тыя дзверы. І тыя дзверы не вельмі бяспечныя. У. Ага. Так. Best get going. Што мы зробім? Мы скарыстаемся заклёнам і бахнем на Астарена. Угу. А інші мы дадзім... Ну-ка. Direct me. Бах! І цяпер у чароўнай кнізе Гела будзе таксама гэты заклён. Так, тут мне падаецца, яго трэба браць. Зараз праверым. Ці не? Кудысьці не туды пайшлі. At least things have stayed interesting. Тут у нас просто свечки. No handle. How does it open? Careful, I might. Ага. То повертаємося. Wonder
watching me. Ну, пошли. Hands on everything. Тоді йдемо у інший покойчик. Діти тут пацуки у нас бігають. На жаль, з ними порозмовляти... Ну, міг, коли зловити, то може порозмовляємо. Але вони тут не бачні. Открыто. Ага. Угу. Прикольно. Только я покуль сюда не хочу. Я гэтыя ваши приколы ведаю. А. Так, хвилинку. Нечто я... No handle. How does it open? Blackest will be done. Угу. Ну, я ж пам'ятаю. Так, що тут є фокус один. Братик. Незручно, що ти. Тому зроби ось так. Можеш? Ні. Нічого страшного. Так, это по-по-по. Покуль приховаємо. Так. Пробачте. Не-не-не, дамочка. Дамочка, холера. Make way. Пу-пу-пу-пу-пу. А, не хочу покуль это витрачати. Wonder if the gods are watching me. Зараз ми її доб'ємо. На гэта я не сподівалася. May the dice roll in my favor. Нічого страшного, у нас яшчэ ёсць Гел. Гел, ты-то меня не подведи, коли ласка. Давай. Да. Як завжди, ситуацію тільки виправите старе. For a dull moment. Так, що ми робимо? Нам потрібна ось гэта буде штучка. Подобрати. Не на тепер, на потім. Тому ми можемо одразу ось так зробити. Гэта мы так само одразу відправимо у лагер, яно пакуль нам не патрэбна. У нас яшчэ есть, до речі, одна двері. Seems simple enough. Гэта былі не тыя дзверы. Мне трэба былі вось гэтыя дзверы. Расклад не найлепшы для нас. Don't linger. Що ми робимо? І так, ми використовуємо ось гэтую штучку. На жаль, раней часу. На гэта мы вытрачаем наше дадатковае дзеянне, до речі. І вось асноўнае дзеянне. Хто у нас першы будзе? Ты будзеш ісці так. А я магу? Значит, мы робім вось так. Ён у нас будзе кулігавіць. Потым мы робім вось так. І вось... Блин. Не
трималася. Вось гэта непрыемна. Вось гэта не па-таварышску. Так. Ну, пайшлі наперад. Let's get this over with. І ад'ехаў. А тут мы да нікога дабегчы не зможам. А гэта наш бонуснае дзеянне. Паказваю, чаму нам патрэбна зелля хуткасці. Гэта асабліва добрая рэч. Бум! У нас часова на 3 хады ёсць дадатковае асноўнае дзеянне, дарэчы. І мы яшчэ можам бегчы. Так, хто у нас наступная? Госці, мы сюды дабежым да цябе. Мы да цябе дабежым. Ча-ча-ча-ча-ча. Таксама нельга. Так. Time to press ahead. Можа нам пашанцуе, і яна падслізнецца. Тут, конечно, бы хацелось некалькі чалікаў захапіць, но што ёсць, то ёсць. Не. Але мы неблага, конечно, жахнули. Ну як? Дзе маглі, там і жахнули. Конец ходу. Ага. Ой, Денла, годзе табе, Гейл. О, я забыла накласти на вось я туренда. Так, додаткова мы одразу адхилимся. Так. Ну, давай, кульгавь. Поглядим. Пакуль не хочу. Да. With ease. Блин, Хел. Ну что ты все? Уф. Я забыла, что гэтыя чалікі страшныя. Так. Бонус? А, і дзеянне, і бонусное дзеянне. Зразумела. Так, пакуль у нас стрэлы. Let's do it. Цудоўненька. І вось так. Так, Астарын у меня заўсёды на пачатку, да не толькі на пачатку сам універсальны салдат, так бы мовіць. У меня з ім вельмі добра атрымліваецца нешта рабіць. Так, па-першае. Не, все ж таки лепей хілку спачатку. Мы не ў той сітуацыі. Here we go again. О, бахнули жанчынку і добра. Цудоўна. Я магу дабегчы, але я нічога не магу на дадзены момент зрабіць, таму так стае. О, пу-пу-пу. No time to waste.
Нічого страшного, тут нам гэта кароткі адпачынак у нас у любым выпадку будзе. Ён нам патрэбен. I don't fancy their chances. Так. Не памірай, дурань. Чого ты збираешься паміраць? Табе яшчэ рано. О, малайчынка. А цяпер схавайся сюды. Ось так. Угу, я металёвый даспех. Таму так. Але тут не страшно. Пунь! Так, трэба просто, зноў жа... Але так, у зелля хуткасці ёсць непрыемная штучка, гэта літрагія на адзін ход, то бок ты не зможаш рухацца. І так, нічога, але падчас бою гэта будзе непрыемна. Зноў жа, праблема ў тым, што так, я ўжо забылася пра пачатак гульні, таму раблю некаторыя памылкі, але нічога, зараз мы выправімся. Па-першае, што мы зробім з табой, пупсічак? Ты накінеш на астатніх. Вось гэта ўсё. Па-другое. Та-та-та-та-та. А ну-ка. Угу, мы вернули сабе амулет. Мы вяртаем сабе одну ячейку. Угу. Ось таким чынам у нас знову 2 ячейкі, ўсё гэта ёсць, і мы ўсе бегаем. Хутенька і так далей. Let's give this a try. Ой, ну да ладно. What to do? Што рабіць? Што рабіць? Добрае пытанне. Мой адказ просты. Лут. Бярэм усё, што можам узяць. Так, дарэчы, так, гэта заклён маленькі, але ён падвышае трошкі нашу абарону. Бо не я... Ось, дарэчы, у нас 3 персанажы, якія проста ў звычайным адзенні. Што не вельмі для нас добра. Выбачайце, кніжкі я збольшага не буду так хутка чытаць, потому што больш-менш тут... Ой. Я ведаю, пра што яны. Швеч. Добранка. Але проста на усялякі выпадак. Капай, можа яны штосьці трыгернуць. Something good here, I Так. Добра, скрутак. Ольгелу дадзім. Так. Не, гэта звычайна у нас кніжка. Фу-фу-фу-фу, колькі у нас тут нехарошага. Так, я раз сюды. Але для нас гэта добра. Колькі ўсяго прадамо. Ел. Ты можаш, ці тебе яшчэ рана гэта вывучаць? Не, нормально. Таксама добры заклён. Пакуль яго No one back home will ever believe this. не будзем прадстаўляць. What's in here? О, гэта добра. Так, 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 так. Ну і хутка мы будзем уже серыю гэтую скончваць. Как раз таки падыдзем да важных дзвярэй. Нічога няма. Што у вас тут? Возьмем всё. Need to Нашлю find a way. гэты куточок. Так, свет запалим. Каб штосьці бачыць. Так, лутаем, лутаем. Так, лут, конечно, не самая цікавая частка, але
Без яго мы не можам асабліва цяпер. На самом пачатку гульні. Таму што нам патрэбны будь-якія рэсурсы, так як менюшчукі. У нас нічога няма. І нам усё будзе карысна. На жаль, некаторыя кніжкі паўтараюцца, таму хай не. Let's have a look. Кюфер. Так, я ведаю прикол со свечкой. Карацей, вы можете поставить свечку и ад яе запаливать, например, свои стрелы и всему тому подобное. Так, это еще раз поглядим. Але мне это не цікаво. Recognize the language on the plaque. Лінгвістаў у гэтай сям'і тут няма. Зразумела. That's curious. Мы знайшлі дзірку. What was that? Хто ведае? Пу-пу-пу-пу-пу. Пошли отсюль. Так. А вось і адказ на наши пытанні. Так, гэта мы глядзелі. Забітая жанчыначка тут тоже лежыць у нас. Гэта адкуль мы прыйшлі. Let's see what this does. Ой. Пошли. Поглядим, что у нас тут. Походня нам не патрэбная. Ну, возьму толькі каб прадаць, бо таксама так карысці няма. Таксама непатрэбная рэч. О, пачытаем. Ага. Ха. Спойлеры гульня нам тут кідае. І якраз пры гэтым яна нам нагадвае, ну як нагадвае, распавядае, што было раней у папярэдніх частках. Я ўсё яшчэ я. На той выпадак, калі, ну, не чыталі. Так, это у нас просто дзірка? Это у нас просто дзірка. Больш цікава, тут, падаецца, нічога няма. Пайшлі. Ой, мы тебе не лутали. Мары, выбачай. Мары, классные рэчы. Так, это старано, это старано. Хай будем. Возьму я. Тут у нас что-то есть? Книжечка у нас тут есть. Так. А что у нас на мапе означено? Это квест. Добренько. Так. Medicines, darling. Oh, for a skeleton key. Не енше, отчинять двери. Так. Mine's never quiet. With haste. Тю! Один чалик. This will do nicely. Пу-пу-пу-пу-пу. О, ну да ладно. Холера. Увогуле не могу. А ніяк не могу. Да. Подставилася трошки. Тады мы робім вось так. І перабігаем у больш бяспечную зону. Калі мы не можем рухацца. Што ён будзе рабіць?
На каго нападзе? О, братик. Гэта з твайго боку непрыгожа. До відзення. О! Магу дабегчы? Не магу дабегчы. Гэта дрэнна. Але магу шмальнуць. Вось гэта добра. На жаль, не падысці. Але я думаю, Лейзель зараз яго даб'е. Не даб'е. Так. Брик. О, драматычна так памёр, господи боже. Ту-ту-ту-ту-ту. Что у тебя, хлопче, есть? Ключик, знаешь ли, давай ключик. Чему не? Так. О, колькі ўсяго прадаць тут можа бути? Сыр на припасы возьмем. Пакуль у нас припасов мало, тому яны нам усе патрэбныя. Мы тут не будем пераборлівымі. А вось Фейн. Так. Фейн гэта якраз таки персонаж. А ну-ка. Вось он. Фейн гэта персонаж Divinity 2 Original Sins. І вось гэта яго быў шалом, які дапамагае зменьваць свой воблік. Ось он якраз таки. І так, тут можна, да рэчы, знайсці партрэты іншых персонажаў. То бок я памятаю, я заўсёды знаходжу Лоус. Гэта пацешна, бо я за яе не гуляла ніколі з ёй. Мы возьмем, гэта мы адправім сабе у лагер, і мы гэта прадаваць не будзем. Бо, ну, такое не прадаецца. Што у нас тут? О! Цікавыя, ты кажаш, рэчы. Дзяўчо. Так. Кніжка. Не цікава. Не будем. Свет запалим. Вось, почитаем. Ancient, indecipherable text covers the plaque. Whoever worshipped here must be long gone. Тут нічого цікавого. Так само нічого цікавого. Бе. Гэта яны не дрэнныя, просто нам не карысныя. Кніжкі на дадзены момант. Так, а гэта якраз таки нас павядзе, ой, наверх да тых чалікаў. Давайте да іх дойдзем, і гэта будзе так. Апошняе, што мы будзем сёння зрабіць, а астатнюю частку гэтага замку мы уже разглядзім у наступнай серыі. Угу. Паглядзім, што ў нас будзе бойка. Ці мы ўсё ж таки зможам дамовіцца. Так. Так. Я паспрабую тут скарыстацца Астарыянам. Таму што ў яго найвышэйшы падман. You're both twice as tall as me, but have half the bloody backbone. Whoever was flying that thing can't have survived. Whatever's left is up for grabs. Look out! Someone's coming from the crypt. What the? Who are you? That crypt's ours. Think you can clear it out from under our noses? Вибачай, Чалік, я ужо як би того гэтага палову вашай цімы забіла. Нязручна. На запалохванне у нас паспрабуем, но падман, здаецца, дае натхнення Астарыяну.
Я заполохуванням не користалася, мені цікаво. Треба було брати подман. Я ж кажу, заполохання – це не мой стиль. Я не умею никого заполохать. Rubbish! Killer! Но, хлопцы, вы сами обрали шлях забойств. Я тут не при чим. Так, хто для нас небезпечний? Для нас небезпечная... Ось гэтая мадама. Угу. Чому представляється на гэта? Пу-пу-пу-пу. И она небеспечная, потому что и она чародейка. Вот всё. Не забывайте, что подчас бойки лепей за ўсяго это самое глядеть информацию своих ворогов. То яны і што яны. Так. 4. Не-не-не, тихо, тихо, тихо. Я лепей вытрачу. Ага. Так, и угу. Стоим тут, потому что мы будем разбираться с этим чаликом. Чего? Так, добро. Все ж таки, Лейзель вельми потешная, мне подобается. Так. Давай стрелять. У нас есть такие стрелы. И все. 18. 50. Ну, у этого у нас трошки больше шансы. Лейзель, ты меня неяк вельми расчаровываешь, я хочу сказать. Что так дрэнно? Зато я крутанула. Ну що, стой на місці, що ти будеш робити? А. Так. Угу. Та-та-та-та-та. Ризикнем. Ой, я не у того. Так. Ці ми стріляємо у гэтую сволоту. І там 55, там 55. Так, стань трошки вище. Что мы можем зробить? Добиваем придурка. Вядома промахнуся. Чуваки, что так дрэнно? Ага. Так, нам там и старые набьют. Да я ведаю, я забыла, что тут можно было зробить ту штуку. Ну да и ладно. И забыла. Опа. Так, где гэты? Хлопчик. Униз я спускаться. Покуль поглядим. Покуль оставим. Так. Сонейка моё. Давай. Ой. Ну-ка. Ну, Амаль.
ты будешь робіць наступнае. Ну, неблага. Трошечки. Ну, чому не? Ну, не атрымалася. Так, Так. Ты моя красуня. Што мы з табой робім? Па-першае, мы робім вось так. Дрэнна. Так, а яму зараз ёсць план. Такі сабе, але... Ага. Sometimes the only way out is through. А, это было моё основное дзеянне. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ты сюди мой цудоўны дабегчы можаш? Можаш. Пынь! Давай. А нам не страшно. Нам не страшно. No choice but to keep going. Victory awaits. Я ж кажу, нам не страшно. Так, і ми адразу зробім вось гэтую штучку. То, што я магла на самым пачатку зрабіць і адразу гэтых чалікаў забіць, але я... Падумаеш, забылася. Так, апошняе, што мы зробім, я вам нагадваю, што у кожнага з персанажаў ёсць рэакцыі. І моя вам парада гэтыя рэакцыі выставіць па запыту, то бок не аўтаматычныя. Ось так зробім. Рэакцыі. Оп. Ой, выключила выпадкова. Так. Каб не было добівачки. І... Які у нас ёсць? Звычайная базовая. Так, нам трошки засталося, ўжо будзе трэці ўзровень. І у нашай красуні будзе якраз такі трэці клас. Дарэчы, які ён можа быць? Я на самой справе вельмі хачу той, які мне дапаможа размаўляць з жывёлкамі. А гэта ў нас могуць быць друіды, рэнджеры і барды, падаецца. Або мы, дарэчы, гэта можам цераз чараўніка вывучыць. Паглядзім. Што будзе для нас карысна? О! Самы, таксама, адзін з самых карысных інструментаў, які тут ёсць, гэта рыдлёўка. Люблю рыдлёўку. Так, гэта аддаем адразу. Старана. О, заплечнікі зараз набіраем. Правіць лагер. Гэта мы ўсё подберем. Морку отправляем в лагерь одразу. Так. Лутанем жемчинку. Так, гэта нам не патрэбна. Так што мы можам гэта ўзяць сабе на продаж. О, грыб. Вядома, возьмем. Так. Осторожно пойдем сюдою. Сюдою.
time and the elements have left the plaque unreadable. Вось не прайшоў ніхто у нас з атраду гэтую праверку, цяпер пакутваем. Так. А, гэта таксама ежа у нас, значыць, лагер. Так, гэта, дарэчы, таксама падабраць. Мы будзем парадачку лагера наводзіць. Так, сюды я буду свае заклёны закідваць, таму нам адзін патрэбны заплечнік. Гэта мы адправім у лагер. Гэтую торбу мы можам аддаць уже Астары, но ён 100% з намі будзе, таму і хай у яго будзе. Гэта пусты кубак. Так, гэта я на сябе пакуль надзену. Таму што чаму не? Ага, вітанкі. Так. Сюда мы можам гэта пакласці. В прынцыпе, гэта таксама. Гэта хай будзе вонкава. Ключик хай будзе так. Потым, калі што, выкінем проста. Што у гэтых пакуль не зразумела. Я яшчэ не ведаю, ці буду я імі рэгулярна карыстацца. А, дарэчы, трэба у іх вось гэта забраць. Та. Гэта я пока пакіну. Таму што зноў жа невядома, што ідзе ў нас як будзе. Так. Усё. Тут мы пакуль з вамі скончым. Спадзяюся, вам цікава так глядзець, і я клянуся, я гуляю лепей, чым яно тут падаецца. Гэта ўсё проста таму, што пад запіс я хвалююся, нервуюся. Вось. Але сапраўды я гуляю лепей, чым можа падацца. Паверце мне, калі ласка. І так, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся.